Свабода як падарунак. Лукашенко да дня жанчын падпісаў памілаванне. Кірунак Менск. Беларусы, што захраслі на Блізкім Усходзе, вяртаюцца дадому. І дарагі гадаванец. Падатак за сабаку абавяжуць заплаціць нават без рэгістрацыі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Гэта Аб'ектыў, Анастасія Русецкая. Запрашаю на вітанне. Александр Лукашенко падпісаў указ аб памілаванні. Паводле афіцыйных звестак, сярод 18 прозвішчаў 15 пакараных за тое, што ўлады называюць злачынствы экстрэмісцкай накіраванасці. Сярод памілаваных 11 жанчын. Напярэдадні 8 сакавіка не шкадуе Лукашенко цёплых словаў на адрас жанчын. А на справе жанчыны ёсць правільныя і няправільныя. Тыя, што сядзяць у Савеце Рэспублікі, і тыя, каго пераследуюць за палітыку. Часам такі пераслед прыводзіць нават да смерці, як у выпадку Алены Панковай, асуджанай летась паводле палітычнага артыкула. Ірына Дорофейчук. У нас же ТикТок есть. Каждое утро читаю. Иногда до смешного доходит. Но если кто-то обидит вас, вы напишите мне. Лукашенко перад 8 сакавіка ўручыў дзяржаўныя ўзнагароды і надаў ганаровыя званні жанчынам. Большасць з іх уганараваныя ордэнам маці за выхаванне 5 і больш дзяцей. Падчас выступу ён чарговы раз нагадаў. 26-й год в Беларуси посвящен именно вам. Таким разным, но единым в стремлении сделать нашу страну лучше и счастливее. Але ці адлюстроўвае рэчаіснасць гэтая прыгожая карцінка. Сумны сімвалізм у тым, што ў год жанчыны і напярэдадні 8 сакавіка, афіцыйнага жаночага дня ў Беларусі, у Менску, адбываючы пакаранне хатняю хіміяй, памерла Алена Панкова. Наша Ніва паведамляе пра гэта са спасылкаю на сябра сям'і. Лена памерла раптоўна. Быў чалавек і больш няма. Вельмі страшна. Улетку мінулага года Алену Панкову прызналі вінаватую паводле палітычнага 342 артыкулу крымінальнага кодексу за ўдзел у мірных паслявыбарчых маршах. Улады лічаць іх дзеяннямі, што груба парушаюць грамадскі парадак. Прычынаў смерці не агучвалі, але вядома, што хатнім хімікам, каб звярнуцца да доктара, трэба атрымаць дазвол на перабыванне па-за домам. Чалавек мае шэраг абмежаванняў. Ён павінен, па-першае, працаваць абавязкова. Ён не павінен парушаць тыя правілы, на якія яму давядзе гэтая інспекцыя. Яму забаронены выезд не толькі з краіны, а нават за межы гораду забаронены дазвол. Яго могуць правяраць у любы час сутак, уключаючы ноччу. Увага ж да палітычных на хатняй хіміі значная большая, чымся да іншых пакараных. Яшчэ горш за кратамі. Пра асаблівы ціск і ўмовы ўтрымання, якія можна лічыць катаваннямі, неаднаразова сведчылі жанчыны, былыя палітзняволеныя. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна», прынамсі 172 кабеты застаюцца ў зняволенні незаконна. Я уверяю, что мы, мужики, всегда готовы вас беречь, защищать, помогать, поддерживать и радовать. Говорите, что еще нам сделать, чтобы вы стали счастливее. І калі Лукашенко кажа пра клопат жанчын, у тым ліку і бегучы год ён аб'явіў годам беларускай жанчыны, ён павінен таксама перагледзець вось гэтыя справы і паглядзець на гэтыя крымінальныя справы жанчын. Што гэта за жанчыны? За што яны апынуліся там, дзе ніколі не павінны былі апынуцца? У гонар свята Лукашенко памілаваў 18 чалавек. У іх ліку 15 палітычных вязняў, 11 жанчын. Нават калі ўсе з іх былі палітзняволенымі, то гэта ўсяго каля 6% ад усіх кабет, прызнаных палітычнымі вязнямі. Ірына Дорофейчук, Белсат. Маці, жонка, працаўніца, натхняльніца і апора дзяржавы. Напярэдадні міжнароднага жаночага дня школьнікам расказалі, якою павінна быць беларуская жанчына. Міністэрства адукацыі стварыла метадычку, у якой настаўнікам прапанавалі падвесці дзяцей да пэўных высноваў. Абмеркаванне гендерных праблемаў жанчын у ёй не прадугледжана. Юлія Цальпук.
Будь як біятланістка Дар'я Домрачева ці як касмічная турыстка Марына Васілеўская, а таксама будь добраю жонкаю і маці. Метадычку з такім станоўчым пасланнем падрыхтаваў Нацыянальны інстытут адукацыі да адкрытага ўроку «Беларуская жанчына – сімвал сілы і натхнення». Настаўнікам прапанавана распавесці пра ролю жанчыны ў грамадстве, зладзіць з вучнямі дыскусію, але падсумаваць як трэба. Педагог, абагульняючы адказы школьнікаў, павінен сфармуляваць выснову. Беларуская жанчына – гэта маці, выхавальніца, працаўніца, абаронца. Яна добрая, разумная, ласкавая, клапатлівая, моцная. Яна выхоўвае, вучыць, лечыць, падтрымлівае, стварае. Для дзяцей з пачатковай школы настаўнік мусіць даць партрэт жанчыны клапатлівай маці. Для сярэдніх класаў таксама і паспяховай працаўніцы. Для старшакласнікаў больш. Жанчына – гэта захавальніца традыцыйных каштоўнасцяў ды агулам апора дзяржавы. Сучасная беларуская жанчына паспявае ўсё – і стварыць у доме утульнасць, і ўздымацца па кар'ернай лесвіцы. Беларуская дзяржава гэта падтрымлівае, даючы гаранты пры нараджанні дзяцей. У метадычцы далі вынікі апытання жанчын, праведзенага Інстытутам сацыялогіі Акадэміі навук. Згодна з ім, цікавая праца месціцца толькі на 8-м месцы ў прыярытэтах. А ў топ-3 бачым здароўе, сям'ю і дзяцей. И с этой установкой дети пойдут в семью, и ты, рожденная девочкой, ты по умолчанию должна уже тянуть, и быть и прекрасной, и красивой, и замечательной, и заботливой, и семья, и работа, и еще сделать карьеру, и докторскую защитить, и высшее образование, и все что угодно. Абапіраючыся на статыстыку Белстату, мы падлічылі, што за год беларускі трацяць на 35 сотняў больш, чым мужчыны на хатнюю гаспадарку. На 22 сотні больш даглядаюць дзяцей да 10 гадоў. І ў сярэднім на 15 сотняў менш адпачываюць. Гэта 2 тыдні паўнавартаснага адпачынку. Школа не рыхтуе дзяўчатак да такой рэальнасці і не спрабуе зламаць гендерны перакос. Асобныя настаўнікі, можа, і хацелі б узняць гэтае пытанне на адкрытым уроку, але... На все эти единые уроки приходили с администрации, начиная от председателей райисполкома, горисполкома и заканчивая идеологической работой. Раней тэматычныя ўрокі ў беларускіх школах праводзілі ў Дзень ведаў, народнага адзінства, Дзень перамогі, Канстытуцыі, абаронцаў айчыны і гадавіну чарнобыльскай трагедыі. Жаночы дзень упершыню трапіў у гэты спіс. Лукашенко абраў жанчыну сімвалам гэтага года, а ў межах так званай пяцігодкі прыярытэтам назвалі дэмаграфічны рост. Юлія Тельпук, Белсат. Амаль 5000 беларусаў, што захраслі ў краінах Блізкага ўсходу праз іранскія абстрэлы, сёння нарэшце апынуцца ў дома. Такую колькасць пасажыраў цягам дня даставяць у Менск вывазнымі рэйсамі Белавіі. 164 пасажыры, якія адпачывалі ў аманскай Салале, яшчэ раніцай прызямліліся ў нацыянальным аэрапорце. Наступны эвакуацыйны рэйс, гэтым разам з Эміратаў, планава прыбудзе ў беларускую сталіцу о 10 вечера. На борце Airbus разместится 281 особа. Эвакуацыя з Дубаю запланаваная цягам гэтага і наступнага тыдня. Паводле Белавіі магчымыя таксама вывазныя рэйсы з Дохі, калі адкрыюць неба над Катарам. Тым часам беларусы, якія набывалі квіткі на самалёты авіякампаніі Fly Dubai, паведамляюць аб праблемах з вяртаннем дадому. Згодна з апошнімі дадзенымі, замест Менску іх будуць вывозіць у Маскву. Азербайджан на 12 гадзін часткова закрыў паветраную прастору пасля удару іранскага дрону па міжнародным аэрапорце ў Нахчыване. Абмежаванні тычацца тэрыторыі на мяжы з Іранам. Пра тое, як пашыраецца геаграфія канфлікту. Наступны сюжэт. Напружанасць вакол Ірану афіцыйна выйшла за межы Блізкага ўсходу і ўцягвае ў сябе ўсё новых гульцоў. Ад пачатку вайны пад атакамі Ірану апынуліся ўжо 12 краінаў. Большасць з іх мусульманскія дзяржавы рэгіёну. Аднак сярод цэляў былі таксама краіна-чалец НАТО, Турэччына і Кіпр. А сёння ў спіс трапіў і Азербайджан. 2 іранскія дальнабойныя дроны парушылі паветраную прастору гэтай краіны і атакавалі аб'екты ў Нахчыванскай аўтаномнай рэспубліцы. Адзін з беспілотнікаў урэзаўся ў будынак міжнароднага аэрапорту. Выбухам прабіла дах тэрміналу і пашкодзіла ўзлётную паласу. Другі дрон упаў літаральна за некалькі метраў ад школы, адкуль тэрмінова эвакуявалі дзяцей. Афіцыйны Баку паведамляе пра 2 параненых цывільных. МЗС краіны заявіла, акты агрэсіі не застануцца без адказу, а прэзідэнт прывёў узброеныя сілы ў найвышэйшы стан мабілізацыі.
Азербайджанская дзяржава рашуча асуджае гэты агідны тэрарыстычны акт, і вінаватыя павінны быць неадкладна прыцягнутыя да адказнасці. Эскалация отбывается на фоне спрэчак паміж заходнімі саюзнікамі. Прэм'ер-міністр Іспаніі Педро Санчес публічна выступіў супраць вайны і не даў амерыканцам скарыстаць іспанскія вайсковыя базы для удараў. Дональд Трамп ужо паабяцаў цалкам разарваць гандлёвыя стасункі з Іспаніяй. Іспанія заўсёды можа разлічваць на еўрапейскую салідарнасць, а значыць і на нямецкую, калі гаворка ідзе пра пагрозу новых гандлёвых бар'ераў. Мы не дазволім раскалоцца ў гэтым пытанні. Мы дзейнічаем разам у цеснай супрацы. Еўрапейскі звяз мае агульны ўнутраны рынок, і мы заўсёды будзем абараняць яго разам. Пакуль США і Ізраіль працягваюць аперацыю ў Іране, НАТО падключацца не спяшаецца. Паводле генеральнага сакратара Марка Руте, іранская балістыка, збітая над Турэччынай, краінай-чальцом альянсу, не стане прычынаю, каб прымяніць 5-й артыкул аб узаемнай абароне. Я думаю, что 5-й артыкул тут недарэчы. Ніхто не кажа пра 5-й артыкул. Самае важнае тое, што нашы праціўнікі учора ўбачылі. НАТО настолькі моцная і пільная, а пасля суботы, зразумела, з прычыны сітуацыі на Блізкім Усходзе стала яшчэ больш пільнаю, наколькі гэта магчыма. Тым часам для краінаў Блізкага ўсходу, што цярпяць ад іранскіх беспілотнікаў, дапамога можа прыйсці з Украіны. Уладзімір Зеленскі прапанаваў падзяліцца тэхналогіямі і метадамі абароны ад шахедаў, якія ЗСУ напрацавала за часы вайны з Расіяй. Андрэй Сульжыц, Белсат. Мабільным аператарам у Беларусі забаранілі ўводзіць абанентаў у вялікі мінус. Адпаведную пастанову падпісаў прэм'ер-міністр Аляксандр Турчын. Цяпер запазычанасць на рахунку не можа перавышаць 5 базавых велічыняў, то бок 225 рублёў. Новае правіла, імаверна, сталася адказам на шматлікія скаргі беларусаў, якія сутыкаліся з вялікімі пазыкамі за мабільную сувязь. Найчасцей праблемы ўзнікалі ў роумінгу. Інтэрнэт мог уключіцца выпадкова, а кошт тарыфікацыі за мяжою вышэйшыя, чым у краіне. Таму шматлікія кліенты атрымлівалі рахункі нават на 1000 рублёў. Яшчэ на адную прыватную навучальную установу ў Беларусі стала менш. У Менску спыняе працу Інстытут парламентарызму і прадпрымальніцтва, які працаваў з 1993 года. Пра закрыццё паведамілі на сайце ВНУ. Пры гэтым прычынаў не называюць. Новую акрэдытацыю ад Міністэрства адукацыі навучальная установа мелася атрымаць да 9 сакавіка. Верагодна, не ўдалося. ІПП рыхтаваў спецыялістаў у галіне эканомікі, кіравання і паліталогіі. Паводле ранейшай практыкі студэнтам пры закрыцці прыватных універсітэтаў прапануюць перавод у іншыя навучальныя установы. Апошнімі гадамі колькасць прыватных ВНУ ў Беларусі скарачаецца. На пачатак 2026 разам з інстытутам парламентарызму і прадпрымальніцтва іх заставалася ўсяго 5. У Менску 14-гадовая школьніца стала ахвярай тэлефонных махляроў. Невядомыя запалохалі дзяўчыну абвінавачаннямі ў тэрарызме і пагрозамі адправіць да яе вайсковыя дроны. Пад ціскам яна перадала зламыснікам 90 000 рублёў сямейных ашчаджэнняў. Паводле звестак міліцыі, дзяўчынка ў месенджеры пазнаёмілася з мужчынам і падчас перапіскі адправіла яму сваю геалакацыю. Неўзабаве яна атрымала відэа ад невядомага ў камуфляжы і масцы. Через пару часов мы уже запустим дроны по твоим координатам. И для своей страны ты теперь пособник терроризма. Спалохаўшыся, дзяўчынка заблакавала кантакт, аднак пазней з ёй звязаўся нібыта следчы. Ён заявіў, што ейная маці пагражае турма і запатрабаваў перадаць грошы для так званага дэкларавання. Пасля здарэння бацькі звярнуліся ў міліцыю, удзельнікаў злачыннай схемы выяўляюць. Польшча яшчэ на 3 месяцы падоўжыла дзеянне буфернай зоны на мяжы з Беларуссю. Адпаведную пастанову падпісаў міністр унутраных справаў і адміністравання Марцін Кірвінскі. Пастанова звязаная з гібрыднымі атакамі з боку Беларусі. Улады Польшчы заяўляюць, што буферная зона неабходная для абароны дзяржаўнай мяжы і супрацьдзеяння нелегальнай міграцыі. Яна была ўсталяваная ў чэрвені 2024 года. З таго часу
дзеяння буфернай зоны падаўжаюць кожныя 3 месяцы. Яна прадугледжвае забарону на перабыванне ў памежнай тэрыторыі. Зона ахоплівае больш за 78 кіламетраў мяжы ў падляшскім ваяводстве. На асобных адцінках яе шырыня складае ад 200 метраў да 4 кіламетраў углыб тэрыторыі Польшчы. Гаспадароў сабак у Беларусі возьмуць пад больш жорсткі кантроль. Падатковая служба пачне спаганяць грошы за ўтрыманне нават незарэгістраваных праз адно акно гадаванцаў. Пра новыя правілы налічэння падаткаў Настя Печанькова. Сабака не зарэгістраваная, але жыве ў кватэры. З 1 ліпеня гаспадароў такіх гадаванцаў забавяжуць плаціць падатак. Інфармацыю пра чатырохлапых нелегалаў гарадскія службы плануюць атрымліваць праз, цытата, усе даступныя крыніцы. Адной з іх могуць стаць ветэрынарныя клінікі. Раней падатковая патрабавала ад іх звесткі пра хатніх гадаванцаў. Падатковы кодекс не прадугледжвае, што падатак спаганяецца толькі з зарэгістраваных жывёлінаў. Інфармацыя аналізуецца, і ўладальнікі, якія не выканалі абавязку рэгістрацыі, пасля 1 ліпеня таксама ўбачаць налічэнне ў сваіх квітанцыях. Памер падатку ўсталёўваецца мясцовымі ўладамі і залежыць ад рэгіёну. У сталіцы ён складзе 11 рублёў 10 капеек на аднаго сабаку. Для патэнцыйна небяспечных пародаў прадугледжана больш высокая стаўка – 67 рублёў. Але пакуль яна не дзеяць, бо афіцыйнага спісу такіх пародаў яшчэ не зацвердзілі. Сярод тых, каго новаўвядзенне не закране, асобы з інваліднасцю першай і другой групаў, а таксама асобы з сабакамі-павадырамі. Ад падатку на адну сабаку вызваленыя шматдзетныя сем'і, пенсіянеры, жыхары прыватнага сектару і людзі з інваліднасцю трэцяй групы. Пастанова ўраду выклікала дыскусію ў сацыяльных сетках. А для чаго гэты падатак? Навошта ён патрэбны? Тады і за катоў хай бяруць падатак, і за хатніх рыбак таксама. 11 рублёў мала, хай хоць бы 50. Можа, тады пачнуць за сваімі псінамі лайно прыбіраць. Пры гэтым ужо з сакавіка беларусы пачнуць атрымліваць жыроўкі з нагадваннем пра неабходнасць зарэгістраваць гадаванца. Зрабіць гэта можна бясплатна ў адным акне, паводле месца жыхарства. Настя Печанькова, Белсат. Сенсацыйная знаходка ў Нямецчыне. У горадзе Ваймары адшукалі невядомы раней асобнік псалтыра. Яго выдаў беларускі першадрукар Францыск Скарына ў Вільні ў 1522 годзе. Да гэтага ў заходняй Еўропе было вядома толькі пра 4 такія асобнікі. Кнігу знайшла даследчыца Вольга Шутава. Выданне памылкова лічылася праскім і датавалася 1517 годам. Выявілі кнігу падчас працы з міжнароднай бібліятэчнай базай. Даследчыцу насцярожыла неадпаведнасць у апісанні кнігі ў каталогу «Псалтыр». Перажыў пажар 2004 года ў ваймарскай бібліятэцы, але захаваўся, хоць і пацярпеў ад вады. Ён ужо прайшоў рэстаўрацыю. Асобнік мае 140 аркушаў, 75 гравюраў і больш за 160 ініцыялаў. Захаваўся нават старажытны скураны пераплёт з выяваю цара Давіда. Большасць такіх віленскіх псалтыроў з Карыны знаходзіцца ў Расіі. Адно такое выданне ёсць і ў Беларусі. Яго ў свой час набыў Віктар Бабарыка. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы Белсату. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Віталём Бабіным. Прывітанне. Віктар Бабарыка зноў загаварыў пра сваю партыю «Разам». Валерый Цапкала скіраваўся ў Вашынгтон на сустрэчу з трампаўскімі чыноўнікамі, у тым ліку лабіяваць Нобелеўскую прэмію міру. Для каго б вы думалі? Для Лукашэнкі? Не, для Трампа. А Ганна Канапацкая распавяла, што беларусаў можа вывесці на вуліцы. Пра гэта да не толькі пагаворым ужо неўзабаве з Александром Класкоўскім. Запрашаю. І ў студыі будуць таксама іншыя тэмы і традыцыйнае пытанне. Запрашаем. Вітаем спадарства. Гэта студыя Белсат, Анастасія Русецкая, Віталь Бабін. І традыцыйна пачынаем з нашага апытання. Сёння мы вам задаем пытанне наступнае. Ці прыносяць вынік скаргі праз TikTok? І
3 варианты отказу. Так, проблемы вырашаюцца, не, улады не рэагуюць, і варыянт не ведаю, бо змагаюся іншымі спосабамі. Калі ласка, галасуйце, галасаванне ананімнае, а таму бяспечнае. Эту тэму абавязкова яшчэ абмяркуем у другой палове нашай студыі Белсат. Ну а пакуль пагаворым крышачку пра новыя заявы Віктара Бабарыкі, які нядаўна выйшаў на волю пасля 5,5 гадоў зняволення. Ён выступіў перад удзельнікамі сустрэчы ў Еўрапарламенце і падзяліўся сваім назіраннямі з турэмнага жыцця. Таксама паводле яго нават за кратамі можна было ўбачыць, што настроі людзей часта моцна адрозніваюцца ад таго, як іх спрабуе паказаць дзяржаўная прапаганда. Віктор Бабарыка, які нядаўна выйшаў на волю пасля 5,5 гадоў зняволення, выступіў перад удзельнікамі сустрэчы і падзяліўся сваімі назіраннямі з турэмнага жыцця. Паводле яго, нават за кратамі можна было ўбачыць, што настрой людзей часта моцна адрозніваюцца ад таго, як іх спрабуе паказаць дзяржаўная прапаганда. Віктор Бабарыка таксама згадаў сваю партыю «Разам». Маўляў, разам з ёю ён думае, што можна зрабіць, каб палепшыць сітуацыю з успрыманнем беларусаў у свеце. Яшчэ ён назваў 3 асноўныя кірункі, на якіх варта сканцэнтраваць намаганні. Сярод іх далей працаваць дзеля вызвалення палітвязняў, спыніць арышты і з'яўлення новых палітычных зняволеных. І самае складанае, з ягоных словаў, пераканаць еўрапейскія ўрады, што беларусы – еўрапейская нацыя, якая няроўная рэжыму Лукашэнкі. Пра стварэнне партыі «Разам» каманда Віктара Бабарыкі абвясціла 31 жніўня 2020-го, ужо пасля яго затрымання. Мэтамі называліся правядзенне канстытуцыйнай рэформы і аб'яднанне грамадзянскіх ініцыятываў. За кароткі час было пададзена 7 000 заяваў на ўступленне ў партыю. Ужо зараз з намі на відэасувязі Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк». Добрый вечар, спадар Александр, дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Прывітанне. Добрый вечар. Ну і задаемся зноўку пытаннем, што гэтая партыя «Разам» Віктара Бабарыкі мае рабіць. Яна мае рыхтавацца да нейкіх умоўных будучых выбараў у беларускі парламент, калі там зменіцца рэжым у Менску. Можа быць, яна нейкім чынам мае сабраць каманду дзеля таго, каб удзельнічаць у выбарах у каардынацыйную раду. То бок сам Віктар Бабарыка нічога гэтага не патлумачыў, аднак назваў мэты. Вы як лічыце, якая перспектыва палітычная можа быць у гэтай партыі, і чаму Віктар Бабарыка зноўку вырашыў пра яе загаварыць? Ну, сапраўды, вось уже згадывалася, што абвешчана было пра намер стварыць гэтую партыю пры канцы жніўня 2020 года. Гэта ўжо тады, калі рэжым пачаў актыўна здушваць пратэсты. І я нагадаю, тады было абнародавана паплечнікамі Бабарыкі, які сам ужо быў тамі, відэа, запісанае яшчэ да ягонага арышту. І гэта такім выглядала ўжо ў 2020 годзе фальстартам, таму што, напэўна, на пачатку быў разлік на нейкі мірны зыход гэтай кампаніі, што з боку ўладаў не будзе такой брутальнасці, і што калі нават Бабарыка не пераможа, таму што з гэтым цэнтр выбаркам лукашэнкавым зразумела, што нельга спадзявацца на нейкі сумленны падлік галасоў, то была нейкая надзея, відаць, на тое, што зарэгіструюць улады гэтую партыю, і можна будзе там у парламенцкіх выбарах удзельнічаць, ну, карацей, неяк упісацца ў палітычны ландшафт Беларусі. Але сёння гэты ландшафт выглядае выпаленым полем. Ужо тады ў 2020-м гэтыя намеры выглядалі запозненымі. Ну, а сёння тым болей вялікае пытанне, таму што тады ў 2020-м Бабарыка сапраўды хутка набраў папулярнасць, таму што ён працаваў на такіх палітычных неафітаў, якія раней не надта цікавіліся палітыкай, а потым вось на гэтай хвалі яны пачалі ўдзельнічаць у пратэстах і гэтак далей. Але на сённяшні дзень усё ў краіне здушана, і вялікае пытанне, ці знойдзе ён сваю аўдыторыю. І пытанне нават, як дастукацца. Ну і тое, што ён выступае ў Еўрапарламенце, таксама штрых такі да гэтай карціны, які паказвае, што цяпер галоўная апеляцыя да нейкіх еўрапейскіх і ўвогуле заходніх актараў. Працаваць у краіне сёння вельмі праблематычна. Ну і калі ён звяртаецца вось да заходніх актараў, ён паўтарае вось гэтыя асноўныя мэты, якія ставяць перад сабой аб'яднанне, гэта ці партыя «Разам». Але
гэтыя мэты ўжо шмат гадоў лабіюе на захадзе каманда Святланы Ціханаўскай. Вызваленне палітвязняў, спыненне рэпрэсіяў і падзяленне рэжыму Лукашэнкі ад беларусаў. Больш за тое, што ён кажа, што апошняе гэта самае цяжкое. Але мне падаецца, што ў Брусэлі усе цудоўна разумеюць, што ёсць рэжым Лукашэнкі, які з'яўляецца суудзельнікам вайны ва ўкраіне і рэпрэсуе сваіх грамадзянаў. Ёсць беларусы, якія не падтрымліваюць гэтую вайну. То, спадар Александр, ці гэта слушнае пытанне? Ну, ведаеце, сапраўды, вось я прааналізаваў гэтыя тэзы, якія вы пералічылі, і выглядае на тое, што, па-першае, гэта Бабарыка ідзе ў фарватары Ціханаўскай і яе паплечнікаў, а калі ён вяртаецца ў палітыку, а мы ўжо бачым, што ў яго сур'ёзны намер вярнуцца ў палітыку, то трэба нейкую нішу сваю знаходзіць, неяк пазіцыянавацца. Пакуль што не зразумела, у чым будзе адметнасць ягонай платформы, у чым будзе адметнасць праграмы вось гэтай партыі. Ну і што тычыцца адрознення народу беларускага ад рэжыму, то гэта тэза паўтараецца рэгулярна, і я думаю, што разуменне такое ў Еўропе таксама ёсць. Іншая рэч, што вось як сапраўды на практыцы адарваць Беларусь ад Расіі, гэта самае цяжкое, і нават пытання, як не замыкаць беларусаў у дыктатуры, таму што можна адрозніваць адно ад другое, але ж пытанне ў мабільнасці, у тым, каб беларусы атрымлівалі візы, каб яны маглі ездзіць у Еўропу, як гэта было раней. А сёння, пакуль ідзе вайна, у логіцы еўрапейскіх краін, асабліва суседніх з Беларусю, пераважае так званая дамінанта секьютарызацыі. То бок разумеюць, так, беларусы гэта і Лукашенко гэта розныя рэчы, але ўсё ж такі болей надзейна адгарадзіцца нейкай жалезнай заслонай ва ўсіх сэнсах, таму што на практыцы ўсё ж такі палітычныя і вайсковыя эліты гэтых краін разглядаюць Беларусь фактычна як правінцыю Расіі, і беларускае войска як працяг войска расійскага. Як вось пераламаць гэту тэндэнцыю? Гэта вельмі цяжка. Ну і пытанне наконт таго, ў якой ступені сёння самастойны Лукашенко. Вось мы бачылі, што Трамп яго ў гэту сваю раду міру паклікаў, але дастаткова было Маскве, груба кажучы, тузануць за павадок, і нікуды ён не паляцеў да гэтага Трампа, хоць вельмі пра гэта марыў. Так што абсяг для манеўру ў яго вельмі абмежаваны. Спадар Александр, вы кажаце пра тое, што адарваць Беларусь ад Расіі гэта цяжкае пытанне, тым не менш спадар Бабарыка кажа пра тое, што ён абсалютна упэўнены, што мы можам гэта зрабіць. І кажа адначасова пра тое, што важна стварыць новую сувязь паміж Украінай і Беларусю. Ці ён у гэтым менавіта, на ваш погляд, знаходзіць той рычаг, які дапаможа гэта зрабіць? Я думаю, што Бабарыка, па-першае, улічыў сваю няўдалую вось гэтую прэс-канферэнцыю ў Чарнігаве, а потым яшчэ на наступны дзень было інтэрв'ю з украінскім блогерам, дзе ён усё сыходзіў ад гэтага пытання, чый Крым, і ўзмацніў прэтэнзіі, нават падазрэнні з боку тых, хто ад 20-го года лічыў яго нейкім стаўленнікам Масквы. Цяпер ён, глядзіце, старанна падкрэслівае, што ён на баку Украіны, падкрэслівае, што трэба ўзмацняць сувязь паміж беларускімі дэмакратычнымі сіламі і Кіевам, і нават гэты выступ у Еўрапарламенце ў Брусэлі ён скончыў словамі «Жыве Беларусь». То бок я бачу тут пісьменную такую піяраўскую адпрацоўку вось гэтай тэмы, каб адмежавацца ад гэтай цені падазрэння, што ён нейкі прарасійскі гулец. Ну а тое, што тычыцца практычных нейкіх рэчаў, наколькі я ведаю, найперш цяпер сапраўды Кіеў ён змяніў палітыку, ён актывізаваў кантакты з беларускай апазіцыяй, але канкрэтна, наколькі я ведаю, ідуць цяпер перамовы менавіта з камандай Святланы Ціханаўскай, рыхтуецца яе візіт у Кіеў. Ён быў анансаваны падчас сустрэчы Ціханаўскай і Зеленска, і паводле маіх звестак нават можа адбыцца пры канцы гэтага месяца.
На ваш погляд, гэтая супраца з офісам Ціхановскай у Віктора Бабарыкі найбольш перспектыўна выглядае, чымся у іншых нейкіх палітычных сілаў, якія у тым ліку прысутнічалі падчас гэтага паседжання, гэтага форуму ў Еўрапарламенце? З аднаго боку, як я ўжо сказаў, перад Віктарам Бабарыкам і ягонымі паплечнікамі стаіць задача нейкую сваю знайсці нішу, таму што паўтор вось гэтых тэзаў, якія гучаць з вуснаў Ціхановскай, з вуснаў Паўла Латушкі, гэта не перспектыўны шлях. Трэба нейкая, каб была адметнасць у гэтай палітычнай сілы і ў гэтага лідара. З іншага боку, Віктар Бабарыка бачыць прыклад некаторых апанентаў Ціхановскай, якія вялікіх лаўраў на гэтым шляху сабе не зарабілі, таму што ў іх няма структур, акрамя амбіцый нічога няма, і мы бачым, што ён як чалавек такі дасведчаны, чалавек абачлівы, ён стараецца навесці пэўныя масты з камандай Ціхановскай. З іншага боку, і офіс Ціхановскай таксама правёў некалькі сустрэч, у прыватнасці дарацца Ціхановскай Франак Вячорка з Бабарыкам менавіта пра стратэгічныя нейкія моманты ў супрацы размаўляў не так даўно ў Берліне. То бок, я нават ведаю болей трошкі, што паплечнікі Ціхановскай думаюць над тым, як інтэграваць Бабарыку у свае структуры. Нават яны такі ўжываюць тэрмін, як рэдызайн канфігурацыі сваіх структур дзеля таго, каб нейкае там такое вартае, годнае месца знайшлося і для Бабарыкі. Таму што, канешне, яны не хочуць, каб узнік яшчэ адзін цэнтр, які б канкураваў і палемізаваў з офісам Ціхановскай, з аб'яднаным пераходным кабінетам. Ці атрымаецца? Так, пабачым. Разом з тым ёсць іншыя героі 2020 года, якія ў прынцыпе на той момант былі вельмі лагоднымі што да Святланы Ціхановскай, цяпер вельмі востра яе крытыкуюць. І, да прыкладу, былы прэтэндэнт на пасаду прэзідэнта Беларусі Валер Цапкала, таксама як і офіс Ціхановскай, ездзіць у ЗША. Ён паведаміў, што правёў сустрэчу са спецыяльным памочнікам прэзідэнта ЗША Чарльзам Маклафінам IV і абмеркавалі сярод іншага вылучэння Дональда Трампа на Нобелеўскую прэмію міру і сітуацыю Беларусі ды рэгіёне ў цэлым. Ну і напярэдадні Цапкала паведаміў пра сустрэчу з намеснікам дарацы прэзідэнта ЗША па нацыянальнай бяспецы Эндрю Бейкерам. Сярод іншага абмеркавалі пытанні рэгіянальнай бяспекі і саўдзел Беларусі ў вайне. Цапкала прапанаваў, каб пры падрыхтоўцы будучага мірнага пагаднення па ўкраіне Беларусь уключылі ў яго як дзяржаву, што ўзяла ўдзел у вайне, дазволіўшы расійскім войскам скарыстаць сваю тэрыторыю і інфраструктуру. Акрамя таго, Цапкала з Бейкерам абмеркавалі ўплыў штучнага інтэлекту на міжнародную бяспеку ды іншыя пытанні. Летась з Эндрю Бейкерам як мінімум двойчы сустракаўся дыпламатычны дарацца Святланы Ціхановскай Дзеніс Кучынскі, а спецпасланнік прэзідэнта ЗША Дональда Трампа па Беларусі Джон Коул у снежні абверг заяву Цапкалы пра ягоную датычнасць да перамоў з амерыканскай адміністрацыяй, у выніку якіх вызвалілі частку беларускіх палітвязняў. Уласна, пра Валера Цапкала нашае наступнае пытанне. Ці гэта значыць, што Цапкала нейкім чынам таксама спрабуе перахапіць сваю павестку, быць у палітычным поле заўважным, бо ведаем, што апошнім часам ён адышоў ад справаў, працуе дарадцам там у розных кансалтынгавых кампаніях у Албаніі, калі я не памыляюся. Аднак нібыта трымае руку на пульсе, час ад часу нейкія ёсць у яго допісы менавіта па палітвязням, і вось гэтая паездка. Не так даўно, дарэчы, Ганна Канапацкая у тым ліку засвяцілася ў Вашынгтоне. Што вы думаеце, спадар Александр? Я думаю, што сапраўды спадар Цапкала хоча нагадаць пра сябе, і адчуваецца у многіх ягоных заявах, у многіх ягоных дзеяннях такая палітычная рэўнасць да Святланы Ціхановскай. Ён у свой час, нагадаю, нейкі ствараў альтэрнатыўны кангрэс у піку Ціхановскай і яе камандзе, здаецца, гэта было ў 22-м годзе, але з гэтага нічога не атрымалася, і на сёння ён, на мой погляд, не мае ніякай каманды, ён
трошки падмачыў сваю рэпутацыю, таму што вось вы згадывалі пра тое, што нейкі час таму ён казыраў, што ледзь ці не кожны тыдзень з Джонам Коулам, спецпрадстаўніком Трампа, стэлефаноўваецца, кансультуе яго ў пытанні вызвалення беларускіх палітвязняў, а потым Коул дэ-факта гэта ўсё абверг. Ну, што тычыцца вось гэтых згаданых апошніх сустрэчаў у Вашынгтоне, здаецца, яны ўжо сапраўдныя, гэта не фэйкавыя сустрэчы. Ну, але што за гэтым стаіць? Зноў жа, хутчэй за ўсё, за гэтым стаіць жаданне проста неяк, ну, прафігураваць у выгадным кантэксце. І я думаю, што вялікіх нейкіх рэальных наступстваў за гэтым не будзе. Калі Бабарыка ўсё ж такі захаваў, ці дакладней ягоныя паплечнікі захавалі вернасць, усе гэтыя гады так званыя бабарыканцы, нават сам гэты тэрмін укараніўся сярод аналітыкаў і каментатараў, то я не бачу такой каманды і нейкай выразнай платформы за Валером Цапкалам. Мне здаецца, што ягоныя лепшыя дні ў палітычным плане ўжо ззаду. Ну, напэўна, у галіне інфармацыйных тэхналогій, у галіне штучнага інтэлекту ён сапраўды адмысловец, і ў гэтым плане ў яго могуць быць нейкія канструктыўныя кантакты. Што да палітыкі, то я не бачу вялікіх перспектыў у яго у палітычнай эміграцыі. Спадар Александр, але я прапаную паглядзець на гэтую сітуацыю з іншага боку, з боку амерыканцаў. Калі прыязджае прадстаўнік ад беларускага народу, скажем так, і гэта ёсць Дзяніс Кучынскі, альбо, напрыклад, гэта Валер Цапкала, то, адпаведна, амерыканскаму боку ці ёсць розніца, хто даносіць інфармацыю? Асабліва, калі мы кажам пра тое, што ёсць паралельныя, то есть тыя самыя заявы. Ну, вось Валерый Кавалеўскі, напрыклад, са сваёй камандай і паўночна-атлантычным альянсам, калі я не памыляюся, так і называецца, ездзіць таксама ў Вашынгтон, так? Сустракаецца там з мясцовымі палітыкамі? Ну, я не думаю, што ў гэтым нейкая трагедыя. Добра, хай гучаць розныя галасы. Мне здаецца, што у дзярждэпе, у камандзе Трампа дастаткова дасведчаныя людзі, і яны проста параўноўваюць розныя пункты гледжання. Гэта нават карысна, калі з рознага боку беларуская праблематыка падсвечваецца. Я думаю, што там дастаткова розуму, дастаткова кампетэнцый, я маю на ўвазе ў Вашынгтоне, дзеля таго, каб у выніку нейкую аптымальную лінію выпрацаваць. Ну, іншая рэч, што сам Трамп непрадказальны, тут пра нейкую лінію цяжка казаць, таму што сёння ў яго адно, у галаве заўтра іншае. Ну, але пакуль што вось гэты трэк зноў жа працягваецца. Паводле маёй інфармацыі, закулісны дыялог з Мінскам, з Лукашэнкам наконт вызвалення чарговай групы палізняволеных ідзе, і зноў жа, магчыма, нават да канца гэтага месяца у гэтым сэнсе будуць пазітыўныя весткі. Ну, ўжо сёння нават ёсць, так, стала вядома, што Лукашенко памілаваў палітзняволеных, у тым ліку жанчын, 11 з 15 агулам, так. Напэўна, што это першая такая вось ластачка, напэўна, перад большым вызваленнем. Пакуль што, спадар Александр, яшчэ хачу пра аднаго з кандыдатаў, дакладней, кандыдатак на выбарах 2020 года. Ганна Канапацкая выказалася у сваім фейсбуку і, дарэчы, паскардзілася, што за ёю не хочуць замацаваць птушкафабрыку. Новая зара ў Мядзельскім раёне на сваёй старонцы яна папярэдзіла, што недахоп у Беларусі курыных яек можа вывесці людзей на вуліцы. Давайте паслухаем, вернемся да нашай размовы. Ні Зеленскі з дронамі па нашых НПЗ, ні бегла ў Літве і Польшчы, і нават не еўрапейскія санкцыі, а адсутнасць у крамах яек масавай катэгорыі С1, С2 і неўзабаве малака 1,5%. Паглядзела я на гэтыя каронікі, куды прэзідэнт роботаў збіраецца ўкараняць. Ну-ну, даць гарадскому натоўпу выспятка і дапаможа дэструктыву зноў вывесці яго бузіць і качаць на вуліцы мегаполіса. І тут пасадкай на 3 дні за зніклую бульбу топ-менеджераў Еўраторгу не абыдзешся. Будзе позна хапацца за яйкі. Хто ведае, можа, адсутнасць яек у крамах сапраўды можа нейкім чынам справакаваць нейкія масавыя пратэсты, як цвердзіць спадарня Ганна Канапацкая. А вы, спадар Александр, якое меркаванне маеце вось на гэты конт?
Я думаю, что вся эта псевдоапозіцыйнасць канапацкай, калі ўжо гуляць метафорамі, не вартая выведзенага яйка. Гэта, дарэчы, вось яна скардзіцца, што ёй не даюць там на буксір адстаючую нейкую гаспадарку. Гэта ж рэха таго, што было ў снежні на так званым усебеларускім народным сходзе, калі выскачыў Гайдукевіч, Олег Гайдукевіч, і пачаў казаць, што трэба партыям даваць вось такую нагрузку, каб яны нейкія адстаючыя калгасы ці рэгіёны выцягвалі. І гэта ўсё смеху варта, таму што партыі павінны палітыкай займацца, партыі павінны за ўладу змагацца, так як ва ўсім свеце ў нармальных дэмакратычных дзяржавах. Але ў Беларусі гэта лічыцца апрыёры злачынствам, і таму вось гэта такая фрустрацыя, і каб нечым сябе заняць, каб паказаць імітацыю нейкай актыўнасці, вось спаборнічаюць, каму які адстаючы калгас там ці птушкафабрыку могуць даць. Ну, хай спрабуюць, можа, хоць у нечым у канапацкай будзе поспех, можа, на ніве гэта вытворчасці яек. Яна кажа пра тое, што магчымыя пратэсты, калі не будзе яек. Я, спадар Александр, запытаюся наступнае. Вы згадалі на пачатку нашай размовы пра палітычных неафітаў, якія зацікавіліся, скажем так, асобай Віктара Бабарыкі, якіх змаглі ўзняць на пэўную актыўнасць у 2020 годзе. Як цяпер грамадства выглядае, калі мы з аднаго боку бачым таго ж Віктара Бабарыку праз ўжо больш чым 5 гадоў, які знаходзіцца ў замежжы і спрабуе працягнуць тую ж сваю праграму партыю разам. А у Беларусі маем таго ж Лукашэнку, маем тую ж канапацкую. Як грамадства гэта ўсё ўспрымае на сёння, на вашу думку? Мне здаецца, што вось гэта вялікая праблема, калі Бабарыка і ягоныя паплечнікі арыентуюцца на той пласт насельніцтва, на які яны стараліся працаваць у 2020 годзе. Таму што на сёння, на мой погляд, ужо такіх вось ілюзій, што з уладай можна зварыць кашу, што можна нейкім парламенцкім шляхам па крысе падштурхнуць яе да рэформаў, да трансфармацыі. На сёння наўрад ці гэтыя ілюзіі засталіся ў масах беларускага насельніцтва. Таму вялікае пытанне. Іншая рэч, што ніякага бунту з-за яек, конечно, не можа быць. У прынцыпе, ўсё здушана, і на сёння нейкія масавыя пратэсты немагчымыя. Але Бабарыка, наколькі я разумею, ён жа і не заклікае да нейкіх пратэстаў, да бунту. А вось якая тады альтэрнатыва, як трансфармаваць гэты рэжым, тут на сёння таксама не бачна нейкіх рэальных механізмаў. На ваш погляд, але чаму тады Лукашенко таму ж не даць нейкую там умоўную ўладу Ганне Канапацкай, не ведаю, там месца ў сельсавеце, альбо там пасаду дэпутаткі ў палаце прадстаўнікоў, як это ўжо было за мінулымі ці нават за пазамінулымі парламенцкімі выбарамі. Ну, хаця б нейкая бачнасць апазіцыйнасці, бо тут як бы, прабачце, за каламбур не прышэй кабылі хвост. Вось, ну, ёсць як бы Канапацкая, якая выказвае нібыта апазіцыйныя нейкія свае меркаванні, але не мае абсалютна ніякай палітычнай сілы. Ну, я б увогуле выказванням і актыўнасці Канапацкай не надаваў так шмат увагі, таму што гэта, ну, абсалютна пустое месца па вялікім рахунку. Хаця і той жа Лукашенко на ўсебеларускім сходзе некалькі разоў да яе звяртаўся, вось вы наша апазіцыянерка, але гэта вельмі грубая і прымітыўная гульня. На практыцы так, некалі, калі была спроба нейкую вітрыну палітычную паказаць для Еўропы, то Лукашенко там пару чалавек дазволіў ім атрымаць мандаты ў так званым парламенце, але яны і там не рабілі пагоды на той момант. Але пасля 2020 года той самы Лукашенко, ён і ў лепшыя, так бы мовіць, часы, у болей лагодныя часы казаў, што яго ванітуе ад дэмакратыі. Ну, але пасля 2020 года ён такую траўму псіхалагічную атрымаў, што вырашыў, напэўна, што ўсё мусіць быць стэрыльнае, ніякіх ужо болей гульняў у так званую лібералізацыю не будзе. Хаця, можа, праз нейкі час,
калі завяжацца дыялог з Еўропай пасля сканчэння расійска-украінскай вайны, то можа ізноў дзеля блізіру, так бы мовіць, ён паспрабуе нейкіх псеўдаапазіцыянераў улучыць у парламент. Ну, гэта максімум, на што здольная сістэма. Сапраўднай канкурэнцыі, канешне ж, Лукашенко не дапускае і не будзе дапускаць. І першую чаргу, таму што ён баіцца яе. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк», быў з намі на відэасувязі. І да наступнай тэмы. Лукашенко перад святам 8 сакавіка падпісаў указ аб памілаванні 15 палітзняволеных. Сярод іх 11 жанчыны. Інфармацыя з'явілася неўзабаве пасля сустрэчы Лукашэнкі з жанчынамі, якім ён уручаў дзяржаўныя ўзнагароды. Як справаздачыцца тэлеграм-канал «Пул першага», з 18 вызваленых 15 асобаў адбывалі пакаранне за тое, што ўлады называюць злачынствамі экстрэмісцкай накіраванасці. Інфармацыя з'явілася неўзабаве пасля сустрэчы Лукашэнкі з жанчынамі, прысвечанай 8 сакавіка. Падчас яе Лукашенко ўручыў дзяржаўныя ўзнагароды і надаў ганаровыя званні. Большасць запрошаных атрымалі ордэны маці за выхаванне 5 і больш дзяцей. Мы аддаём дань уважения нашим скромным труженицам, настоящим профессионалам, хранительницам настоящих традиций национальных и домашнего очага, а главное – нашим матерям. На дадатак Лукашенко пахваліўся, што ў Беларусі, маўляў, ідзе год жанчыны і заклікаў звяртацца да яго выпадку, калі жанчын нехта крыўдзіць. Но если кто-то обидит вас, вы напишите мне. Я обязательно отреагирую. Пры гэтым толькі паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» прынамсі 172 жанчыны застаюцца ў зняволенні незаконна, а незадоўга да 8 сакавіка стала вядома пра смерць палітычна зняволенай Алены Панковай. Яна адбывала хатнюю хімію. На сувязі Юлія Міцкевіч, першая намесніца прадстаўніцы ў сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Добрый вечар, спадарня Юлія. Дзякуем, што знайшлі час, далучыліся да нашага вечаровага эфіру. Прывітанне. Прывітанне. Спадарня Юлія, як у аб'яднаным пераходным кабінеце пракаментуюць гэтае вызваленне, памілаванне палітзняволеных жанчын? Ну, в первую очередь, это, конечно, большая радость и большое счастье и для меня, и для моих коллег и коллежанок. Мы сегодня уже давали информацию об этом, потому что это очень радостно, когда освобождают политзаключенных, и 11 женщин среди них. Я надеюсь, что они сейчас находятся уже со своими семьями в безопасности. Это в любом случае хорошая новость. Однако не стоит забывать о том, что больше 170 женщин продолжают быть в заключении по политическим статьям, проходят через пытки, отдельные пытки только за то, что они женщины, то есть по их гендерной идентичности. И это, конечно, большая боль для всех нас. Ну, падавалася б, год жанчын, і Александр Лукашенко заўсёды, калі вызваляе палітвязняў, ён гэта тлумачыць, ну, альбо ягоная прэс-служба, прынамсі тлумачыць гэта актам добрай волі, актам гуманізму і гэтак далей. Але тут, у гэтым выпадку нават, у год жанчын, напярэдадні свята 8 сакавіка, усё адно падкрэсліваецца, што гэтыя жанчыны пакаяліся, прызналі сваю віну, напісалі памілаванне. Чаму? В прынцыпе, усё адно для Лукашэнкі так важна вось гэта прызнанне віны, нават цяжарныя жанчыны, якія знаходзяцца за кратамі за палітыку, у тым ліку, яны мусяць праходзіць вось праз гэты акт міласэрднасці з боку Лукашэнкі. Ну, для меня лично здесь нету никакого акта милосердия или гуманизма с его стороны, а есть акт демонстрации беспредельной власти. И именно поэтому ему нужно получить это признание и это раскаяние. Это еще такой фактор дополнительных издевательств над этими женщинами, потому что
Лукашенко действительно не может простить и забыть то, что произошло в 2020 году, и отдельно он не может простить и забыть это женщинам, той женской революции и той политической силой, которой женщины стали тогда и продолжают быть. И так или иначе Лукашенко в своих речах всегда это вспоминает, это его триггерит, поэтому он всегда вспоминает еще и Светлану Тихановскую, ну и в целом женщин. И поэтому для него это, конечно, такая возможность показать, что они обязательно должны признать свою вину, хотя, конечно, никакой вины у них нет, и они сидели все это время ни за что, это мы прекрасно понимаем. И актом гуманизма, действительно, настоящей справедливости было бы отпустить всех женщин-политзаключенных и вообще всех политзаключенных одномоментно, без каких-либо оговорок, и закончить все репрессии в стране. І разам вось з гэтым, на гэтым фоне сёння Лукашенко вось акурат у гонара свята раздаваў дзяржаўныя ўзнагароды жанчынам, казаў пра тое, што ён глядзіць кожную раніцу тык-ток, і што калі што яны могуць, гэтыя жанчыны, скардзіцца на сваіх мужчын у сацыяльнай сетцы тык-ток, калі што адрэагуе адміністрацыя Лукашэнкі, спадар круты. На ваш погляд, калі все-таки будут массово все-таки прислухиваться до таких парадов, жанчыны пачнуць скардзіцца, там, не ведаю, на мужчын, там, на кепскі настрой, на што заўгодна, ці гэта не правядзе да нейкага адваротнага эфекту? Бо раней, напрыклад, Лукашенко казаў, што вы мне тут скардзіцеся у гэтых сваіх тиктоках, не можете гэта на месцы там павырашаць свае праблемы, альбо каб гэтыя праблемы перадусім вырашалі мясцовыя ўлады. Что вы думаете, спадарыня Юлия? Знаете, вспоминается старый советский фильм. В джинсы облачились даже самые отсталые слои населения. ТикТок дошел до Лукашенко. Но вообще это, конечно, абсолютная такая демагогия и популизм, то, что он заявляет, потому что не прислушивался он и прислушиваться не будет. Потому что если бы хотел прислушаться, то, наверное, бы посмотрел тот же самый ТикТок, или кто-то бы за него посмотрел, как это у него обычно бывает, потому что не думаю, что он сам его смотрит, и доложили бы ему, принесли бы в папочки и показали, что когда был объявлен год белорусской женщины, то многие бывшие женщины-политзаключенные в социальных сетях, в том же ТикТоке, в Инстаграме писали подробно про то, через какой ад, через какие ужасы, через какие испытания и пытки они прошли в тюрьме, как они там теряли свое здоровье, в том числе репродуктивное здоровье. И если эта так называемая власть так озабочена темой материнства, как они любят это подчеркивать, то, наверное, бы они к этому прислушались в том числе. Но нет, потому что нету такой задачи. Есть задача вот что-то такое сказать, потому что потом никто не будет отслеживать, пишут там эти женщины или нет. И еще здесь очень важно подчеркнуть, что, знаете, когда главный насильник и абьюзер в стране, на котором лежит персональная ответственность за весь тот ужас и все эти репрессии, в том числе против женщин, не только тех, которые в тюрьмах, но и тех, которые, как я, находятся вынужденно и живут в изгнании, которые живут здесь, например, с детьми. Вся та дискриминация, неравенство, которое есть в стране и применяется по отношению к женщинам, это просто, знаете, верх цинизма и лицемерия. Потому что есть много того, что лично Лукашенко может сделать и сделать вообще все государственное управление, чиновники, которые ему подчиняются. Можно принять закон о противодействии домашнему насилию, можно убрать запрет на ограничение абортов, можно создать фонд алиментов, потому что женщины очень в этом нуждаются в Беларуси. Можно отменить список запрещенных профессий для женщин, выровнять заработную плату и разрыв между зарплатами у женщин и мужчин. Список очень длинный. Можно принять закон о сексуализированных домогательствах и так далее. Но ничего этого не делается и не будет делаться. И это факт. И мы это видим на протяжении всех последних лет. Спадарня Юлія, вы узгадваеце, што можна было б
змяніць спіс забароненых прафесіяў для жанчын. А вось цікавыя лічбы, якія прыводзяць у метадычцы адмысловай для настаўнікаў, лічбы Інстытута сацыялогіі Акадэміі навук, і згодна з імі цікавая праца у прыярытэтах для жанчыны стаіць на 8-м месцы. Топ-3 – здароўе, сям'я і дзеці. Ці гэты спіс, на вашу думку, правильный? Я не могу сказать, правильный ли это список или нет, потому что доверять официальной статистике очень сложно сейчас, когда нету независимых социологических исследований. Но на каком бы месте ни стоял этот приоритет, все равно у женщины есть право на свой выбор. На выбор профессии, которую она хочет занимать, на выбор, быть ей матерью или нет, выбор, что ей в этой жизни делать и как распоряжаться собой, своим телом, и так далее. Этот выбор и эти права, эти возможности не должны быть ни в коем случае ограничены государством. Гэта сапраўды так і мае быць. Спадарня Юлія, дзякуй вам вялікі за гэтую размову, за ваш каментар. Юлія Міцкевіч, першая намесніца прадстаўніцы у сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінету, была з намі на відэасувязі. Далей у нашым эфіры «Жыццё рэгіёнаў». Гэтую рубрыку мы ствараем у партнёрстве з нашымі калегамі з БГ Медыа. Дом нумар 13 на вуліцы Маркава ў Маладзечні з 26 лютага жыве з часткова затопленым падвалам. Пяціпавярховік 1968 года пабудовы, кажуць яго жыхары, пакуль не бачыў капітальнага рамонту. Абсыпаецца тынкоўка, у цаглянай кладцы з'яўляюцца шчыліны. Нядаўна самі жыхары навялі парадак у падвалах, аднак ужо праз 2 тыдні у ім паміж 3-м і 4-м пад'ездамі з'явілася вода з фекаліямі. Вот так мы открываем дверь. Идем внутрь. Немножко можно еще спуститься. Вот, а дальше уже без резиновых сапог не пройти. Вон туда и... Смурод хутка распаўсюдзіўся па пад'ездах. Асабліва цяжка, кажуць людзі, тым, хто жыве на першых паверхах. Пры гэтым камунальнікі не могуць даць рады і вырашыць сітуацыю, якую пасля звароту жыхароў умяшалася нават санстанцыя. На падобныя праблемы скардзяцца і каментатары з іншых дамоў гораду. Крочым далей. Беларуска расказала ў Трэц, як была шакаваная сумай камісію адным з аддзяленняў Сбербанку. Са словаў жанчыны, ёй трэба было зрабіць перавод у іншы банк, але паслуга абышлася занадта дорага, ажно 22% ад сумы пераводу. Яна, значыць, карысталася касамі банкаў. Аднак гэтым разам спатрэбілася папяровая квітанцыя з пячаткай для дзяржоргану. Менавіта таму давялося ісці ў банк, а не рабіць плату онлайн. Каментатары падзяліліся пад допісам сваім падобным досведам і скаргамі. Многія здзіўляліся высокім камісіям, ды пісалі, што ў іншых краінах пераводы ўнутры нацыянальнай валюты часта бясплатныя або каштуюць сімвалічныя грошы. А яшчэ каментатары наракаюць, што часам дазнаюцца пра дадатковыя платы ўжо пасля аперацыі, і тады змяніць нічога нельга. Шматдзетны бацька з Хойнікаў апублікаваў у тыктоку відэазварот да Александра Лукашэнкі, які назваў крыкам душы. Жонка мужчыны трапіла ў Рэчыцкую цэнтральную раённую больніцу, але там, маўляў, нічога не рабілі. У каментарах... Она звонит, их плачет. Плохо, ничего не уставят, такие-то капельницы, такое все. Она говорит, мне надо что-то делать, или операцию, или что-то, или желудком. В итоге они пожимают плечами, надо ждать, анализы и все такое. Я сегодня был в больнице в Речице, говорил, они говорят, у нас поломанная КТ, компьютерная томография. Ее надо полностью всю но надо подождать. Я говорю, сколько ждать человеку плохо, вы понимаете, моей жене плохо. Они говорят, надо 2-3 дня, пока ее сделают.
У каментарах мужчыну параілі патэлефанаваць на гарачую лінію абласнога ўпраўлення аховы здароўя або самому забраць жонку з Рэчыцы і прывезці ў гомельскую больніцу. Пазней ён запісаў відэа з падзякамі ды распавёў, што датэлефанаваўся на гарачую лінію Міністэрства аховы здароўя і там адрэагавалі. Ягоную жонку адвезлі ў гомельскі шпіталь, дзе зрабілі ўсе аналізы і правялі неабходнае абследаванне. Гаспадарства, і напрыканцы нашага выдання звяртаемся да нашай апытанкі. Я нагадаю, мы пыталіся сёння, ці прыносяць вынік вашыя скаргі праз TikTok. І вынікі маем такія. Больш за ўсё набраў адсоткаў адказ «не ведаю», змагаюся іншымі спосабамі. Гэта 46% з тых, хто прагаласаваў. На другім месцы 33% праблемы вырашаюцца і 21% кажа пра тое, што скардзішся альбо не, улады не рэагуюць. Ну і на прыкладзе вось апошняй гісторыі, якую мы пачулі з хонікаў, там, я так разумею, не да канца зразумела ўвогуле, ці гэта сапраўды гэтыя скаргі ў тыктоку дапамаглі мужчыне, альбо ён сам зарэагаваў і перавёз сваю жонку ў Гомель, дзе ёй ужо аказалі належную медыцынскую дапамогу. Але адназначна можна сказаць, што заўсёды ўсё залежыць ад нас у першую чаргу. На гэтым мы ж ставім кропку ў нашым эфіры. Дзякуем за ўвагу, за вашыя каментары, за ўдзел у галасаванні. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і я, Віталь Бабін. Зычым гаспадарству удалага вечара і да сустрэчы ў наступных эфірах на Белсаце. Пакуль. Шчасліва.